кавярне любові, канадско французскі мастацкі фільм году паставіў яго жанмар Кавале, адзін з найбольш знамых у свеце канадскіх рэжыссераў. У цэнтральнай ролі жаклін французская акторка, спявачка і фотаадэль Ванеса парадзі. Стужка атрымала трынацца намінацыю на канадскую кіапрэмію Дджині і была ўгаарааваная трымя узнагародамі. За лепшую жаночую ролю Ванес сапарадзі лепшы грым і лепшыя візуальныя эфекты. У фільме паралельна распавядаюцца дзве любоўныя гісторыі паміж мужчынам і жанчынай і паміж маці і сынам. Крытыка пераважна сустрэла фільм цёпла, яго нават вызначылі як містычную адесею, якая грунтуецца на любові. Пра фільм кафе дефлр і увогуле прааўтарскае кіно мы сёння размаўляем у кінаклубе з кінакрытыкам андреем расінскім андррей у мяне ўвесь час пасля праграгляду гэтага фільма нібыта на языку сядзіць слова паміж каханне паміж мужчынам і жанчынай каханне паміж маці і сынам прасторава таксама каханне паміж парыжым і манрэаллем часава паміж один тысяча девятьсот шестьдесят годами і нашымі днямі паміж што шукае рэжысёр у гэтым паміж у ну, гэтым паміж ён шукае пэўнай канцэпцыі якая зроблена праз мантаж і гэта канцыя канцэпцыя пазначаная адразу на пачатку карціны дзе говоритсяыцца что ёсць один персонаж один герой богаты здоровы у у ёсць дзеці у яккой ёсць жонка, у якой ёсць полюбоўніца і ёсць бедная бедная жанчына с сыном, які хварэе цяжка хворую ён с індромом дауна і вот канцэпцыя якое жыццё ёсць лепшее Дзе ёсць шчасце, дзе ёсць каханне, дзе дзесь праўда. Але я не выкарыстоўваў бы слова паміж дачыненнне да гэтай стужкі, Таму што адна з ліній яна дастаткова адна з ліній выглядае не як, як... як... як трызненне, выглядае як містыка, выглядае як чужы сон, як чужыя пакуты сумлення. І гэта хутчэй, не паміж а фільм пра сучаснасць, дзе мінулае выступае як нейкі чужы сон вы гаворыце што одна сюжэтная лінія гэта сюжэтная лінія багата паспяховага чалавека іншая сюжэтная лінія гэта сюжэтная лінія людзей у якіх практычна нічога няма акрамя еднасці нейкай паміж сабой дык дзе на якім узроўні могуць перасячыся гэтыя дзве сюжэтныя лініі і дзе на якім узроўні перасекаюцца падобныя лёсы у сучасным свеце у сучасным скажем так эгоістстычным грамадстве ну, я бы так сказал каліварыць про гэтае перасечэнне то падподобна кшталту монтаж монтаж як, монтаж розных рэальнасцяў для пэўнай канцэпцыі ён быў зададзены уже дастаткова даўно яшчэ класічнай карціне дэвідаворка грэфета нечерпімасць дзе былі змонтажаваныя а просто розныя розны часы і яны былі аб'яднаны ад одной канпцией з таго часу гэта выкарыстоўвася вельмі часта, напрыклад, можна сёння згадаць той жа воблачны атлас, дзе выкарыстоўваліся розныя рэчаіснасці Калі робіцца такой акшталту манажж,е, робіць тры, тры мэты выконвае. Адна мэта гэта тое, што павышаюцца стаўкі. Д другая мэта гэта тое, што ствараецца дадатковае напруджанне ствараецца эфект нейкі метафарычны і ствараецца эфект пэўнай канцэпцыі якая ўключана пэўнае пытанне аўтарскае пытанне якое ставіць рэжыссер ну я бы так его сфамуліваў что лепей быць богатым але с фальшывымім каханнем альбо быць бедным але з каханнем якое пераходзіць любов якое пераходзіць ужо э, Ну, быць бедным адкіым вот, от, на адкінутым грамадстве вот што лепей і у uh -huh. фільме мноства падказак каб гэтый лініі перасекліся па першае гэта, гэта музыка якая музыка ёсць у одной гісторыі музыка ёсць другой гісторыя чым тут так Ну, вот, вот праз музыку ён гэта злучае другое сам галоўны герой ён гукаежжиссер но ну, не гукаежжиссер ён на дыскатэках э, мікширруўся як сплетае паміж сабою гукі и вот таким же самым чынам калі глядзець на тое як змш э, змяшавана э, паміж сабой гуки як злучаны паміж сабой цішыня і шум, цішыня і музыка можна адразу прачытаць гэтую канцэпцыю.Ржыцэ аддадаецца пытаннем, потым ён дае пэўны адказ Вы ўвесь час гаворыце так бы мовіць про тэхналагічную частку скажем про монтаж вы падкрэсліваеце монтаж, але хіба нельга было зняць так як здымалі у шестьдесят сем восье гады мінулаого стагоддзя скажем фільм з дзвюх трох навел гэта было вельмі модна аб'яднаны нейкай адной тэмай навошта восьось так ускладняць і пераплетаць дзякуючы монтажу дзве вельмі розныя сюжэтты лініі ну, а таму што гэта фестывальнае кіно гэта пэўны дастаткова э, вызначаны пласт і кіно рабіился як фестывальныгенроженца па... паміж фестывальным фільмам і фільмам для звычайнага гледача конечно, конечно гэта свая індустрыя і там і там свая індустрыя. калі мы возьмем фільм для звычайнага гледача, то фільм для звычайнага гледача пабудаваны на падставовых мійфах, з якімі мы, мы все вядомы пра сказкі. Вот, Ка ёсць структура дастатковажорстка, распісаная структура, міфалагічная, структура казачны, Гэта масавае кіно. Калі, м, калі ў гэтых міфалагічных, казачных сучасных гісторыях прыёмы выкарыстоўваюцца для таго, каб гэтую гісторыю распавессці, каб нам было цікава, то гэта аўтарск, то гэта масавае кіно з аўтарскімі інтэнцыямі, напрыклад, як гэта было у хічкока, як гэта было у спелберга, як гэта, гэта было ну, у іншых многіх асабліва амамериканскіх Ёсць абсалютна э, іншы полюс, дзе галоўная не сама гісторыя, а галоўнае яккая яна расказваецца, дзе галоўная гульня з формай. І вы пачынае эксперыментаваць з формы як таквой. Есть яшчэ один варыянт такого фестывальнага кіно, гэта, калі вы эксперыментуеце не з формы, а з пэўнымі маргінальальнымі тэмамі, с пэнымі сацыяльнымі тэмамі, якія выклікаюць такую рэакцыю у грамадстве моцную. Гэта таксама фестывалье кіно. У гэтым фестывальным кіно ёсць свой кіч ля го яно існуе, я разумею, кіно існуе для гледача, для то, каб данесці пэўныя свае думкі, калі робіцца фільм толькі дзеля фестываля, гэта тупик не нет на фее таксама неабходна, потому что на фестывалях іде, а, а, іде пу, ідуць пушукі формы ну другая справа што к тычыцца гэтай картины гэта картина назроблее як фестывальнае кіно но выглядае як фестывальнае кіно яна таковым з фестывальным кіно з'яўляецца але гэта Кіч фестывна разлічана на масавую публіку, і я бы так сказаў, іч это мастацтва, абсалютнай згоды з быццём, абсалютнай згоды з жыццем, і на маю думку, такаястаткова стужка, якую гледачы зараз убачена, дастаткова рэакцыйна, таму што пытанні, якія задаўжцР, і адказклад адказ, які ён даў у гэтым фільме дастаткова рэакцыйны. Ч вы бачыце рэакцыйнасць это адказу нехай гледачы самі паглядяць і зробя выснову чым гэта рэакцыйна добра тады задам пытанне, што тычыцца аўтарскае кіно, таму што мы міжволі падышлі да адной з вельмі актуальных праблемаў сучаснага кінематографа аўтарска кіно гэта просто самавыражэнне творцы ці гэта нешта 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 больше ці гэта пошук той будучыні кіна мовы? якой залежыць і э, такая мэтай ставіцца з стваральнікамі фільма ну справу тым што э, аўтар сёння вельмі моцна змяніўся і глядач вельмі моцна змяніўся і э, аўтары э, такія як мы іх ведаем і такія як яны былі э, гэта шестьдесят е семьдесят е годы гэта кіно аўтараў да? сёння э, самыя цікавыя самыя неверагодныя самыя дзіўныя рэчы адбываюцца там, дзе творца працуе з гэтымі міфалагічнымі схемамі, калі ё, ё, ён іх змешвае по рознаму і калі ён думае пры гэтым пра гледача, ну прыклад тарантна рэжыссер стужкі якой сёння пабаччыць гледачэй, ён выкарыстоўвае прыёмы якія блі сто гадоў таму і э, крыху міні там гукавое кіно гукавым кіно гэта было зроблена крыху, крыху пазней тридцать х годах і арыентуецца на сітуацыю так жа шестьдесят шестьдесятх семьдесят х, -х, -х годдоў такого аўтарскага кіно пры гэтым выкарыстоўваеш нейкія сучасныя сучасныя варыяцыі але гэта такое ну... містыка у фільме вельмі шмат містыкі дзеля чаго яна тут у гэтым фільме ну верагодна каб паказаць тут два моманта ёсць гэта как бы адлюстраванне пакута ў сумлення ну і акрамя таго гэта тое што купляецца тое что гледачы на что гледачы рады паглядзець і на завершэнне ваша э Пажаданне ваша, дасведчана чалавека, крытыка і гледача нашым гледачам. Нато яны павінны звярнуць увагу, і дзеля чаго ім варта ўсё ж паглядзець гэты няпросты фільм. Ну, Мо пагля... звярнуць увагу на гукавую сцежку? на тое як гэты гук зроблены напэўны візуальны элементы таго як віизуальны моманты паміж то тобой случаются но асабліва гук потому что гук дае нам разку разку это загадка и разгадка адначасова то есть мы зараз будемм глядзець слух и слухать своеасаблівы рэбус ккроворд а... Для... Ё, ён может мож быть разгаданы вельмі леггка, калі вы прыслухаецеся да гукавой сцежкі фільма ён может быть разгаданы вельмі леггка ну э, самом ад разгадывання будзе прыемнасцю можа быть дзякую андрея за размову а нагадаю нашим гледачам что сёння гостцем кіно клубубу быў э, кінакрытык андрей расінскі і ён э, прапануе і я яго у гэтым падтрымліваю паглядзець Вельмі загадкавы фільм і ўсё ж дайсці да ягоных глыбіняў, як бы складана нам гэта не падалося. Дзеля гэта мы вас і запрашаем у кіннаклуб.